У ефіри «Зона свободи». У студії я, Аліна Ціханович, разом со мною мої колеги Юрий Дракохруст, Олексій Знаткевич, а на скайп-сувязі з Мінську намісник редактора газети «Наша Ніва» Змітер Панковець. Привітання, Змітер. Привітання. Украинские подеи и их проекции на Беларусь стали центральной темой сёлетнего штогодового послания Александра Лукашенко. Некоторые назиральники пропонуют разглядать такие послания, как черговое шоу, не вартое анализу, а иншие лечат, что ключевые тезы и эмоции керовника будут вызначать державную политику, принамсі, на ближайшие месяцы. И я пропоную коллегам вылушить эти показчики и у первую чергу тое, якія свае страхі прагаворваў Лукашэнка падчас красавіцкага выступу. Вот я вам должен абсолютно честно, как главнокомандующий вооруженными силами, вот они сидят, мы с ними первыми пойдем, если вдруг, не дай бог, что случится. Не дай бог, с юга, востока, с запада на нашу землю ступит кованым сапогом хоть одна нога, мы будем воевать за каждую пять. Кто бы сюда ни пришел. Юрий, ці бачите ви ось у гэтых словах вопытнага воєначальніка, який падымае баявий дух, і чий баявий дух ён падымае? Ну, ведаеце, я тут бачу вопытнага палітыка, бо у людзей, у грамадства заўсёды ёсць патрэба ў бяспецы. У ситуации, когда у соседней краине горыць, когда во всех на вачах, так бы мовить, злом сусветной политической системы, когда бачна, як робіцца анексія, то зразумела, што пачуццё небяспекі яно ўзрастае. І в этом сэнсе вось гэтыя заявы, такія грозныя, яны насамрэч это заявы такога супакаення, што ўсё будзе добра, вы будзеце абаронены, вот тут абарона як бы ключавое слова. Ну, акрамя таго, і это дэманстрацыя, так бы мовіць, уласных якасцяў, што вот улада на месцы, ва ўлады ёсць воля, улада не нахіляльная, як ён сам кажа. Вось. Ну, як там рэальна атрымаецца, ці атрымалася б, калі б, так сказаць, это здарылася, это, зразумела, вялікае пытанне, але вось у такім чыста палітычным сэнсе, як гарантаванне бяспекі, вот на гэта, калі казаць пра ўнутраную аўдыторыю, вось это і накіравана. Змітер, питання до вас. Ці бачите ви ось у гэтай заяві сапраўды персональную адвагу Александра Лукашэнкі? Ці можна чакаць, што ён сапраўды са зброяй у першых шэрагах кінецца бараніць Беларусь? Або можна чакаць такіх паводзінаў, як, скажам, ад Януковіча, ад Бакіева, якія ўцяклі са сваёй краіны пры адзнаках небяспекі, ці як Садам, які недзе схаваўся ў дзіру? По-перше, что хочу сказать, все-таки Лукашенко – это соправды мощный лидер, который находится на обшарах этого былого Советского Союза. Лукашенко – это все-таки не Янукович. И я думаю, что в некой ступени он будет бороться до опошней махчимости. В аутеке Лукашенко, как Бакиева, мне абсолютно не верится. А иншее питание, что ти будет это питание стоять так, вот так востро, ці трэба будзе яму браць аўтамат у рукі. Ці ўсё гэта будзе развівацца зусім па іншаму сцэнару. Напрыклад, больш плаўная анексія Беларусі, калі яна, ў прынцыпе, запланавана ў Маскве, і Лукашэнку, можа быць, застанецца, нічога не застанецца іншага, як падпісаць гэта такія пагадненні аб магчымасці анексіі. Нарэшце было сказано, што калі Пуцін прыйдзе ў Беларусь, то яшчэ невядома, за каго будуць ваяваць рускія. Алексей, вось як вы зразумелі гэты пасаж? Невядома, за каго будуць ваяваць рускія салдаты, ці за каго будзе ваяваць рускае насельніцтва ў Беларусі? Ну, я зразумеў найперш, як расійскія салдаты, расійскія вайскоўцы. Але тут хацелася б сказаць, што гэта такое пытанне выбару паміж сферычным і кубічным канём у вакууме. Таму што калі расійскія салдаты прыйдуць у Беларусь, то ім не давядзецца рабіць такога выбару. Яны будуць на тым баку, на якім Пуцін, і на тым баку, на якім Лукашэнка. То бок я бачу рэалістычны варыянт такой, скажам, вайскога ўмяшальніцтва ў Беларусь толькі ў тым выпадку, калі на месца Лукашэнкі прыходзіць нейкі іншы палітык, які мяняе курс, які адыходзіць ад Расіі. Пры ўсіх сваіх заявах Лукашэнка цудоўна разумее свой калідор палітычных магчымасцяў і будзе заставацца ў гэтым калідоры, ён не самагубца. Юрий, а як ви мяркуєте, ось калі гэтая заява, калі, скажімо, Лукашенко явно показує, що він не сумнівається, скажімо, що він
у некіх выпадках можа быць больш папулярны, чым Пуцін. Гэта яўна не даспадобы Крамлю. Навошта гэтыя заявы гаворацца? Ну, ведаеце, я бы сказаў так, што насамрэч, як бы здавалася б, што калі так страшна, калі Расія настолькі больш моцная, а Захад нават Украіну абараніць не можа ўжо куды да Беларусі, то як бы рацыянальны спосаб это як бы мовіць схавацца ў норку, стаць па стойкі смірна і казаць тое, што, так бы мовіць, хоча Москва. Але што, дарэчы, і кажацца насамрэч, бо мы вот гаворым пра гэтыя цытаты, але на працягу ўсей этой прамовы гаварылася, да мы будзем з Расіяй, мы заўсёды будзем з Расіяй. Недавно, калі вы памятаеце, казалася, да я ўсё ўзгадняю з Расіяй, кожны крок. То есть такое таксама пасылаецца, але пры гэтым стаўляюцца такія пічкі. І вот так выглядае, што ў такой сітуацыі вот проста стаяць па стойцы смірна, это акрамя ўсяго іншага просто небяспечна, потому што прыйдуць войскі, не прыйдуць войскі, это пытанне не сённяшняга дня, а сёння адбываецца такое змаганне воляў. І ў гэтай сітуацыі паказаць, што ў цябе волі зусім няма, это ў пэўным сэнсе справакаваць. Бо, ведаеце, ніхто ж не ведае, наколькі як бы адназначны план ёсць у Пуціна, калі ён ёсць у яго на агул. Это, скажам, Гітлер, ён пёр как на буфет, так сказаць, фактычна незалежна ад паводзінаў сваіх партнэраў. А в этой ситуации, знаете, может быть, як в тым анекдоте, так сказать, як Лев складае меню там, каже, заяц, прыйдзеш вечером. Он, ну, пошел ты. Так пытанне ставіш, тады я цябе выкрэсліваю. То есть часам, калі няма вот такой як бы абсалютнай наканаванасці, зарыентаванасці, скажам, у Крамля, што мы будзем ваяваць з Беларусю, мы будзем заваёўваць, то крышачку паказаць зубы у той сітуацыі, калі рукі заняты Украінай шмат чым, так сказаць, так можа, а ну і ладно, ну і. То есть понятно, што некі, ізноў, як у том анекдоте, асадачык останецца, але, ну, вот показав зубы, ну, значит, показав. Значит, смелый заяц. Да, смелый заяц. Змітер, а ці допускаеце вы теоретично некую ситуацию, калі русские сапраўды будуць на баку беларусаў? Я тут крышечку вернусь назад до того, что казав Алексей. Это, хоча за все, Лукашенко меў на увазе и все ж таки не русских войскоўцаў, а и не русских, которые живут в Беларуси. Он имел на увазе, хоча за все, просто народ. Это такая русский просто народ, до якого он часто любит апеллировать. Это такая звыклая ягоная манера звертания до людей. Але тут он так само крыху у полоне напевно на своих стереотипов 90-х годов, початку 2000-х, когда он, может быть, был в России на самом деле цікавым таким лидером, довольно мощной позиции имел. Теперь он этих позиций не имеет. И сподеваться, что русские будут воевать за его, это такое трошки наивное отчувание. А што датычыцца ці магчыма таго, што рускія прыйдуць у Беларусі? Ёсць розныя варыянты, канешне, ведаецца, што ў Савецкім Саюзе, Савецкі Саюз на працягу ўсяго свайго існавання фактычна ніяк не чапаў у Фінляндыю. Ну, былі там нейкія ў іх там тэрытарыяльныя прэтэнзіі да іншых краін, яны гэта тэрытарыяльныя прэтэнзіі задавальнялі, але от Фінляндыя, як частка было і Расійскай імперыі, заставалася ўсё адно ўвесь час незалежнай. Тое самае можа паўтарыцца з Беларусю, але, ну, таксама варыянты анексіі, варыянты далучэння Беларусі выключаць нельга. І тут я зноўку не пагаджуся з Алексеем Знаткевічам, які кажа, што для Пуціна Лукашэнка гэта вельмі зручны, вельмі добры прэзідэнт. Не, гэта зусім не так. Фактычна Расія здольная паказваць сябе, здольная праяўляць свае сцэнары на постсавецкім прасторы, там, дзе існуе вельмі слабая, карумпаваная ўлада. У Беларусі, ну, я не знаю, для кагосьці на жаль, для кагосьці на шчасце, такой улады няма. Улада засяроджана ў руках аднаго чалавека, які мае вельмі моцную падтрымку, у прынцыпе, ў народзе. І краіна, якая, ну, не мае патэнцыйнай нейкай тут пратэснай базы. Таму справіцца неяк з Лукашэнкам вельмі цяжка будзе. І я думаю, што цудоўна разумець, што пры Лукашэнку ніякае далучэнне Беларусі да Расіі хутчэй за ўсё не будзе. На аўту Расіі магчыма. Вы, Алексей, хочаце рэагаваць? Я б хацеў сказаць дзве рэчы. Па-першае, наконт Фінляндыі. Фінляндыя згубіла частку сваёй тэрыторыі ўсё ж такі. Савецкі Саюз яе забраў частку сваёй тэрыторыі пасля вайны, хоць Фінляндыя здолела адстаяць сваю незалежнасць. Наконт другога, я згодны, што пакуль ёсць Лукашэнка, Расія не далучыць Беларусь, там, скажам, сямю губерніямі ці там нейкай федэральнай акругай.
Але пытанне, што ён зручны для Расіі ў стратэгічным сэнсе, то бок ёсць калідор магчымасцяў, што б не заяўляў Лукашэнка. Калі мы паглядзім на 2010 год, мы таксама памятаем іх росных бацькаў на НТВ і заявы Лукашэнкі, што адбылося перад самымі выбарамі, былі падпісаныя тыя пагадненні, пра якія там доўга спрачаліся, змагаліся. Гэтаксама ідзе ўжо апошнія ўсе гады, то бок могуць быць нейкія тактычныя разыходжанні, можа быць гандаль. Лукашэнка даволі добра навучыўся выкарыстоўваць нейкія ўнутрыпалітычныя расійскія моманты і расійскія нейкія комплексы для таго, каб атрымоўваць штосьці ад Расіі. Але ў стратэгічным плане рана ці позна ён будзе падпісваць тыя пагадненні, якія патрэбныя Расіі. Я згадаю, што ў сваім пасланні Лукашэнка якраз зноў паўтарыў шэраг тэзаў, якія не па густу Крамлю, якія пярэчаць пазіцыі Масквы, у прынамсі па Украіне. Ён выказаўся супраць федэралізацыі Украіны. Ён чарговы раз сказаў, што Беларусь прызнае цяперашнія ўкраінскія ўлады. Ён сказаў некалькі добрых словаў пра Турчынава і назваў цынізмам сцверджанне пра тое, што такой дзяржавы, як Украіна, раней не было. Прогучала и такая вельми адметная заява на конт Крыму. Де-факто она сегодня российская. Можно оспаривать, можно Россию там упрекать в чем-то и так далее. Россия прецеденты называет в мире, я уже говорил, Югославия и другие. Можно ее упрекать, но де-факто это российская. Де-юре нет, потому что нет никаких соглашений, нет международного признания этого и так далее. Вы знаете, что такое де-юре, что такое де-факто. Это нет, и как я могу де-юре об этом говорить? Іншымі словамі, афіцыйны Менск прызнае, што Расія кантралюе Крым і не больш. Чаму такая пазіцыя, Юрый? Ведаеце, мне падабаецца тлумачэнне, якое даюць некаторыя беларускія палітолагі праз паняцце міжнароднага права «precedent objector». Это краіна, якая ўвесь час настойвае на сваім. Сэнс этого паняцця ў тым, што калі вось з'яўляецца, нараджаецца некая норма міжнароднага права ці правіла, і ёсць некая краіна, якая ўвесь час кажа, не, нас это не задавальняе, не, мы супраць ад самага пачатку і ўвесь час потым, то гэтае права, гэтае правіла, паняцце на яе як бы не распаўсюджваецца. В этом сэнсе я думаю, што Лукашэнка разважае магчыма такім чынам. Калі я зараз вот як зайчык такие. Скажу, да, федерализация, федерализация. То завтра скажут, давайте там Гомельскую область, так сказать, федерация будет в области у Беларуси, и будет сказано, а вы же не перечили, коли мы казали это про Украину? Не перечили. Вы же не перечили аннексию, вы признали аннексию. Ну, а теперь зараз пробачьте. И я меркую, что вот этот такой крыху абстрактный принцип международного права, Лукашенко, причем изно уже обгортываючи, да мы любим Россию, да мы сгодны, да она все правильно зробила, але вот это, на мой погляд, вельми важный момент, что мы признаем аннексию де-факто. Так и Злученные Штаты это признают. Они признают, что Крым оккупован российским войском. А вот де-юре признание того, что это российская территория, его не мая. Лукашенко это прямо говорит. Змітер, а ці згодны вы, што ў гэтай сітуацыі Лукашэнка сябе паводзіць сапраўды як заходні палітык? Як і заходнія палітыкі, ён прызнае, што Крым стаў часткай Расіі, але де юра не прызнае. Вось і Туск пазваніў Лукашэнку. А тут трошки так само. Я б хотел бы вернуться назад, навод не до этого завороту Лукашенки, а до интервью, которое он давал недавно телеканалу НТВ. А там он сказал вельми интересную такую фразу, что фактично Захад кинул Украину у такой тяжкой ситуации. А тем самым он фактично эти слова, ну, промовлял некую, уявлял себе в этой же самой шкуре Украины, что вот, что было бы, условно кажучи, коли б то самое отбывалось в Беларуси. Захад нияк не допомог Украине, нияк не допомог оборонить эти интересы. И тому, фактично, Лукашенко с этим самым был вымушен. Де-факто, как каже Лукашенко, как тут говорили, признать вот это долучение Крыма до России. Поглядите, тем не менее, скажем, які крок у ААН Беларусь одна з немногіх краінаў, якая стала на бок Расіі. Яких выгадаў можна чакаць вот з такой пазіцыі, што все-таки де-юре мы не прызнаем? Хаця галасаванне у ААН гэта было нейкае як бы де-юре падтрымання пазіцыі Расіі. Так, у Беларусі зараз, вот калі мы згадывали 2010 год, президентские выборы, то у Беларусі зараз істотна скратилася поле для маневра.
фактично поле его не існує. Ну, в этом самом, конечно, вина самого Лукашенко, який довел эту ситуацию до такой, что никуда рыпнуться не може. А тому гэтыя словы да адрасу Лукашэнкі ў Расіі, што ён нібыта падтрымлівае, але ўсім іншым бокам, усімі сваімі жэстамі, усімі сваімі там паўнамёкамі, ён паказвае, што гэта ўсё яму не падабаецца. І выхад толькі ён не бачыць выйсця, як за таго ўсяго можна выйсці. І, знаеце, Захад таксама вёў тут даволі, на мой погляд, нягнуткую палітыку, што фактычна Туск пазваніў Лукашэнку толькі ўжо колькі прайшло. Два месяцы гэтага канфлікту, гэта эскалацыі ва Украіне расійскай. Захад не дадумаў, я не знаю, все вельмі ганарлівыя ці што, але ніхто не дадумаўся пазваніць Лукашэнку, паразмаўляць з ім, што ён можа на гэта ўсё адказаць. Таму ж самому Назарбаеву званілі. Алексей, а як вы думаеце, якія выйгрышы са сваёй пазіцыі па Украіне і па Крыму ў прыватнасці можа мець Лукашэнка яшчэ? Як унутры Беларусі, так на міжнароднай сцэне? Я б сказал так, што Лукашэнка спрабуе прадэманстраваць усімі гэтымі заявамі сярод іншага, ну, і беларусам, і міжнароднай супольнасці, што ён самастойны палітык, што ён вызначае палітыку як унутры Беларусі, так і знешнюю палітыку Беларусі. Але вось вяртаючыся да гэтага пытання, там Туск пазваніў праз 2 месяцы, ёсць такое адчуванне, што заходнія палітыкі ўжо не ўспрымаюць Лукашэнку менавіта настолькі як самастойнага палітыка. То бок тое, што яму пазванілі пазней, чым Назарбаеву, сведчыць хутчэй пра тое, што яны бачаць, што ў Назарбаева ёсць як бы большы і прастор, і большая прастора для манеўра, і большыя магчымасці весці нейкую самастойную палітыку, і з ім ёсць больш пра што размаўляць, скажам. А Лукашэнка у іх з іх погляду загнаны ў кут. Ну, ці яны загнаны ў, так бы мовіць, калію. Ну, і бо яны не будзем забываць, ну, ў канцы канцоў Лукашэнка пад санкцыямі. Назарбаеву, так, так, але Лукашэнку, скажам так, яны не бачаць хутчэй за ўсё тое, што калі зняць гэтыя санкцыі, то паводзіны Лукашэнкі могуць прынцыпова змяніцца. І ён, скажам так, будзе праводзіць нейкую прынцыпова іншую палітыку. То на ўзроўні рыторыкі гэта можа там мяняцца, але яны не бачацца, як бы, дзеля чаго здымаць гэтыя санкцыі. У эфіры «Зона свабоды». Калі каваны бот прыйдзе да нас з захаду ці з усходу, я першы пайду ваяваць, я зноў цытую пасланне Александра Лукашэнкі. А адкуль беларусы могуць чакаць каванага бота? Ці існуе для Беларусі знешняя пагроза? Такое пытанне нашы журналісты задавалі мінакам на менскіх вуліцах. Скажыце, ласка, як вы лічыце, ці існуе пагроза вайскова ўварвання ў Беларусі за межа краіны? Вы знаеце, не исключено, и, допустим, от Украины, и все люди переживают. Я, как бабушка, переживаю за внуков. Это не исключено, потому что, извините, подлецов всюду хватает. Я думаю, у нас нет для этого предпосылок в нашей стране. Стабильно, безопасность на достаточно высоком уровне для простых людей. Во-первых, те президенты, которые были на Ю и я даже фамилии их не помню, они развалили эту страну. Вот почему страна позволила им прийти к власти, вот это вопрос. Поэтому они и платят за это. Они нам сильно завидуют. Я не думаю, что это будет. Я думаю, что нет. Я думаю, что все-таки наши соседи, если вы имеете в виду Украину, я думаю, что у них хватит трезвости ума все это как можно быстрее закончить у себя, вот этот тот гражданский коллапс, который сейчас на сегодняшний день существует. Я думаю, что там есть все-таки люди с трезвым взглядом на жизнь. Они же убивают друг друга, это же страшно. Такой менталитет, что мы никому не угрожаем, и, по сути, ничто не может угрожать нам. Мы очень тихий, дружелюбный народ. Вот, и поэтому я считаю, что не должно нам ничего угрожать. Мы все-таки же сдавали ядерное оружие в 90-х годах. Кто-то нам, конечно, обещал, что нас будут защищать, но как посмотрели на Украину, есть же тоже обещали ее защищать, когда ядерное оружие вывозили, но никто ничего не делал в этом плане. Я думаю, что на нас нападать незачем, у нас нечего красть. На сегодняшний день это никак не выглядит на эту погрозу. Я хочу подтримать и подтримливала завсёды на словах нашего президента, который говорит, что мы все должны делать для нашей незалежности. Так, але на справе, например,
Я лечу, что он не вельми идет за своими словами, потому что экономика повинна быть незалежной. Россия все больше и больше захопливая наши головные предприемства, головные галины нашей господарки. Поэтому в этом сенсе я лечу, что уже у нас есть небеспека с усходу. Ну, а военная, коли мы будем ляжа экономика, то кто? Ведомо ж, Россия придет, и это я вельми боюсь, скажем так. Коллеги, ваши комментарии до того, как белорусы оценивают махчимость внешней погрозы для уласной краины? Слухаючи недавно относно по BBC в репортаж с усходу Украины и гуторки с сепаратистами, там несколько раз звучала думка, коли их пытаются, а вы не боитесь, что отбудется российско-украинская война? И вот они отказываются таким чином. Ну, спадзяемся, что у Киева хопец розуму, как бы, этого не починать. То бок, мне здаецца, что Украина бачится теперь крыницей небяспеки шмат для кого. И я думаю, что ну, и в Беларуси достаткова людей, якія бачаць украинский новый урад, як так, такое профашистское махчыма штосьці. Ну, не обовязково фашизм у конкретным сэнсе, а вот як крыница агрессивной небяспеки некой. Змитер, а на вашу думку, наколькі реально беларусы усведомляюць погрозы для краіны? Не, мне здаецца, что великой погрозы не отшиваецца. Знаете, тут это Украина, там бандеровцы, там фашисты в воспримании людей белорусов. Там тому может быть неспокойно. Ну, а мы же белорусы мирные люди, никакого такого отшивания нема. Тут отшивание, что хутка будет чемпионат света, хутка посадят чиновников всех за коррупцию. И вот это все отшивания. Отшивания войны, напевно, нема. Что до мовного выбора белорусов, то керавник пропонує такую формулу. Великий русский язык будет свободно развиваться в Беларуси так же, как и наша матчинародная белорусская мова. Если мы потеряем русский язык, мы лишимся ума. Если мы разучимся говорить на белорусской мове, мы перестанем быть нацией. И при этом керавник державы довольно резко выказался на конт нават размовов про уциск у Беларуси русской мовы и русских. При теснении русских, как у нас тут некоторые подкидывают идею, я просто даже и рассуждать на эту тему не хочу. Потому что если говорить о притеснении русских, то, ну, наверное, русские в Беларуси сами себя притесняют. Разговоры о русскости, белорусскости, пророссийскости, проукраинскости – это шаг к той же смуте. Видимо, кто-то этого хочет. Поэтому мы всегда боролись с некими лжеидеями с Запада, от НАТО, от других. Я поручаю правоохранительным органам, Комитету госбезопасности, немедленно пресекать подобные разговоры, от кого бы они ни исходили. Гэты пасаж звязаны со згадкой про одного активиста прорасійскага руху з Віцебску, на чий адрес прогучало суровое попереджение. До таких людей треба подыходить як-то диверсантов. Мы вернемся еще до этой особы, якую журналисты распознали, але перш, коллеги, вось про гэтую двоистую формулёвку. Або мы стратим розум, або перестанем быть нацией. Вось, на вашу думку, Алексей, ёсць у гэтым некі новы крок да беларускасці, або гэта проста інакш перафармуляваны стары тэзіс, старая арыентацыя на дзвюхмоўе ў Беларусі? Па-першае, ну, гэта таксама дзіўнае пытанне, крок да беларускасці, дзвюхмоўе. Крок да беларускасці быў бы, калі б у Беларусі было рэальнае дзвюхмоўе. А вось гэтая формула, яна сведчанне таго падзелу, які існуе ў Беларусі. Беларуская мова – гэта мова гета, гэта мова сімвалічная, а мова улады, мова эканомікі – гэта мова расейская. То бок, рэальная беларускасць была тады, калі мову беларускую пустілі ва ўладу, яе пустілі ў эканамічную нейкую сферу, і калі б навіны эканамічныя, палітычныя па беларускім тэлебачанні, яны б зноў з'явіліся там па беларуску. Што было, дарэчы, у большай ступені ў савецкі час, дзе таксама мова была загнаная ў гета, але гэтае гета было крышку большым. Апошнія гады мы назіралі за тым, што гэтае гета яшчэ больш і больш звужалася, вось гэтыя крокі. У нейкіх там момантах беларусчына наступала, але ў дзяржаўнай сферы яна так ці інакш звужалася. І вось гэтыя заявы Лукашэнкі, яны хутчэй сведчаць пра тое, што магчыма
дозволіць зноўку гэтаму гета крышку пашырыцца, але ў дзяржаўнае кіраванне і ў войска, напрыклад, ці ў эканоміку наўрад ці беларуская мова прыйдзе. Змітер, а на вашу думку, наколькі ў сур'ёз і надоўга цяпер Лукашэнка прыходзіць да беларускасці? Навошта яму яна патрэбна? Не, я не думаю, что будет некий приход Лукашенко до белорусскости. Абсолютно тут веры нема у то, что раптом Лукашенко завтра почне говорить по-белоруску, вернуть мову, вернуть погоню, вернуть бел-червоную белостях. Не, натурально этого не будет. Правильно сказал Алексей, что максимум будет крышечку поширенная гета, как кажется Сергей Дубовец, белорусскомовный оазис. Это самое. А это так само, это цитата Лукашенко, фактично первый раз он так позитивно выказался на конт белорусской мовы. Ее треба використовывать найперш, напевно, нейким культурницким, нейким освятницким организациям для поширения своего деятельности показывать. Вот, глядите, Лукашенко сказал так, давайте тут нам помешкание, давайте нам еще что-нибудь. Белорусская мова – это добро, на вот президент так каже. Я думаю, что той же Олег Трусов повинен вельми добро використовывать эту ситуацию с мовой. А, не ведаю, так само, махчима, коли на державном уровне, может быть, знову з'явится який-нибудь белорусскомовный министр, может быть, там сенатор Игорь Марзолюка призначить куда-нибудь у министерство, и вот будет новый Павел Латушка. Юрый, на вашу думку, ці сапраўды зразумеў Лукашэнка, што ён крышку перагнуў палку, калі вот ён столькі разоў паўтараў, кляўся, што мы такія рускія, што рускай мове тут нічога не пагражае, што ўвогуле руская мова это такі сусветны язык, а па-беларуску нічога добрага і разумнага сказаць нельга. І раптам прыходзіць такое ўсведамленне, ну калі мы так вот будзем падкрэсліваць, як вы казалі, той прынцып, што мы такія рускія, так сапраўды, як бы на што тады беларуская дзяржава? Не, ведаеце, па-першае, варта сказаць, што это не першы раз такое гаворыць. Я памятаю, вот в 7-м годзе з украінскімі журналістамі, якраз калі ён гаварыў, то казаў, што хто не ведае беларускую мову, той не беларус. Дарэчы, падчас усіх вот крызісаў у беларуска-расійскіх адносінах, там калі газ адключалі, то вось это я як бы апірыш на беларускасці, на беларускую гісторыю, ці на беларускую мову, яно раз пораз заўсёды ўзнікала. Не раз пораз, а толькі ў тыя моманты, да, калі яму вот, Але вот варта сказаць, што в этой сітуацыі, разумееце, тут вот як раз з рускай мовай такое даволі, ну, з пункту гледжання Лукашэнкі, хаця оно і аб'ектыўна далікатнае становішча, бо з аднаго боку, ну так, в Беларусі большасць гаворыць на рускай мове, але досвід Украіны, досвід Крыма, досвід Усходнай Украіны паказвае, што это проста рычаг, які можна взламаць краіну. І не здарма вот эти его заявы, што да, у нас всё па-расейску, И тому никаких пророссийских рухов у нас не должно быть, а то глядите, КДБ, так сказать, разберитесь. То есть тут вот такая идея маскировка. А что тычется белорусской мовы, видите, вот Алексей правильное, на мой погляд, слово сказал, это, до речи, опытаниями подтверждается, что для белорусов мова это вельми значный, так бы мовить, чинник символичной коммуникации. Вот у Беларуси не так шмат людей говорят на мове, але, скажем, на питание, чем вы отрозниваетесь от русских, мовой. Там амаль 50% кажа. Люди могут на ее не говорить, але это вот некая такая сакральная каштовность. Якая есть чинник ну, национальной идентичности. И в этом смысле я не выключаю некие такие осторожные кроки, махчима больше навод не столько относно мовы, кольки, скажем, истории белорусской, бо, ну, в принципе, Лукашенко усведомляет, як зараз, як бы, подымается вот эта российская идеология. Там Георгиевская стужка, Одиная Россия, в якую выходит и Беларусь. И в этом сенсе, как бы, войски придут, не придут. А это-то уже идея. Люди глядят телебачене, и видовочно, что этому треба идеологично нечто сопротивпоставлять. Ну, а теперь давайте у гэтым контексте как раз вернемся до человека, якого Александр Лукашенко, правда, не называючи его, привел у приклад такого диверсанта. Змітер, вы отшукали гэтага человека, гэта Геращенко, кіраўнік организации «Русский дом» з Вітебску. Вы взяли у его интервью. Скажите, ці был напалоханы гэты человек? Какая его реакция? Ну, по-перше, размовлять он особливо не хотел по этому тему, бо как бы отчувал, что нечто резкое казать ему в такой ситуации не выпадает, бо коли отдаден загад КДБ на корню там пресекать усялякие размовы про утиск русскомовных, то натурально тут не до смелости великой. А мне кажется, что тут Лукашенко вельми добро выучил досвід Усходней Украины и Крыма.
калі у прынцыпе Расія на працягу нейках, скажам, апошняя пяцігоддзя укладывала вялікія грошы, укладывала свае намаганні ў мясцовую агентуру, у людзей, которые ў будучыні сталі вот этим ядром сепаратыстаў. У Беларусі такія людзі таксама ёсць, это фактычна людзі, которые адмаўляюцца ад ідэі беларускай дзяржаўнасці, яны не прызнаюць, што яна такая існуе. Гэтыя людзі гуртуюцца вакол сайту «Імперія Бай», вакол сайта «Регнум» і іншых. І Лукашэнку гэта не пакоіць, бо да ўсяго іншага раней, ну, да іх было такое стаўленне, ведаеце, такія фрыкі ёсць, ну, ёсць, вот, носяцца тут, умоўна кажучы, з балалаечкамі яны, нешчым яшчэ рускі. Даруйце, Змітер, вот я працягну вашу думку. Скажыце, Алексей, развіццё, лагічнае развіццё вот гэтай гісторыі Герашэнкі, ці яно, як бы, не стварае цяпер новае патрабаванні да кадраў беларускіх? Да, я маю на увазі дзяржаўных кадраў, потому што глядзіце, раней калі чыноўнік атрымае карту паляка, то яго выкідвалі з працы. А цяпер калі чалавек праяўляе прарасійскія настроі, то абяцае, што ім зоймецца КДБ. Ці не азначае паводле вас, што цяпер ідэальны беларускі чыноўнік гэта толькі свядомы беларус? Тут трэба вызначыцца, што такое прарасійскія настроі. То бок одна рэч, там некія сімпатыі да Расіі, другая рэч, все ж такі, калі гэтыя арганізацыі сапраўды ставяць пад сумнеў беларускую дзяржаўнасць. А гэта ўжо, ну, сапраўды некая пагроза ўладзе. І прарасейскасць, скажам, Лукашэнкі і прарасейскасць Герашэнкі, гэта дзве розныя рэчы. Бо Лукашэнка хоча ўсё кантраляваць на сваёй тэрыторыі. Ось пачалі гаварыць пра рэпрэсіі супраць там прарасійскіх людзей, хаця ў апошнія дні арыштоўвалі якраз такі не прарасійскіх людзей, а арыштоўвалі традыцыйна прадстаўнікоў апазіцыі прабеларускай, скажам так. І гэтыя людзі, якія спрабуюць дыктаваць Лукашэнку, як трэба любіць Расію, ну ён не дапусціць гэта ў любым выпадку. То бок калі да яго звяртаюцца і скардзяцца, вось там пачаліся нейкія прабеларускія нацыяналістычныя выступленні, шабашы, калі апелююць да яго, гэта адно. А калі гэтыя людзі праз нейкія свае каналы звяртаюцца да Пуціна, да Расіі і кажуць, што тут вось крыўдзяцца на гэтай тэрыторыі расейцаў, ну гэта ўжо зусім іншае, і Лукашэнка гэта ўспрымае сапраўды як замах на сваю ўладу ў Беларусі. Юрый, все ж таки Алексей не отказал на пытание. Ці з'яўляецца свядомы беларус цяпер ідэальным кадровым чыноўнікам у Беларусі? Не, зразумела, не. З'яўляецца той беларус, які як бы, ну, беларус, беларускі грамадзянін, які вызнае, так бы мовіць, мейнстрімную беларускасць а-ля Лукашэнка. Вот это найлепшы варыянт. Я бы сказаў, ведаеце, вот калі браць адрозненне, скажам, Беларусі ад усходняй Украіны, тут справа не ў тым, што ў усходняй Украіне не кепска працавала расійская, скажам так, агентура, расійскі NGO, але, ну, справа ў тым, што сама вот сітуацыя і моўная, і палітычная, там такая, што, ну, мы зараз бачым, там ўсё ж такі ёсць, калі не татальная, але масавая падтрымка адпаведных лозунгаў, адпаведных ідэяў. А ў Беларусі атрымалася так, што вот эта, скажам так, квазірускасць Беларусі, она аказалася інструментам асіміляцыі рускіх. І рускія не заўважылі беларускія, як яны сталі беларусамі, як іх беларусы зрабілі беларусамі. І в этом сэнсе мне здаецца, што вот такія выпадкі, як той же Герашэнка, як і там «Імперія Бай», ну, это маргінез, прычым, ведаеце, это маргінез, які успрымаецца так усім беларускім грамадствам. Я нагадаю таксама, што ў інтэрв'ю з Дмітру Панкаўцу, той же згаданы віцебскі Герашэнка, выказаў такое спадзяванне, ну, вось прыедзе ў Менск Пуцін, ён разбярэцца, ўсё стане на свае месцы. Мы таксама паглядзім, ці выканае Уладзімір Пуцін не толькі спадзяванне віцебскага так званага дыверсанта, але і спадзяванне Александра Лукашэнкі, які мяркуе, што Масква ўсё-такі можа пайсці на саступкі ў сферы нафтавага мыта, што з'яўляецца умовай Менску для падпісання пагаднення пра Еўразійскі эканамічны саюз. Што да паляпшэння стасункаў паміж афіцыйным Менскам і Еўропай, то асноўнай умовай, нагадаю, з'яўляецца вызваленне палітычных вязняў. За кратамі за свае перакананні ў Беларусі застаюцца Ігар Алінєвіч, Алесь Бяляцкі, Яўген Васькович, Мікалай Дзядок, Эдуард Лобаў, Васіль Парфянкоў, Артём Пракапенка, Мікола Статкевіч.
Разом яны правялі за кратамі 23 гады, 5 месяцаў і 1 тыдзень. Іх імёны, іх лёсы, кантэкст тых падзеяў, пра якія мы думаем, спрачаемся, шукаем адказы разам.